Правіло 8 хвілін кажа, што ў крызіснай сітуацыі чалавеку дастаткова ўсяго 8 хвілін увагі. Проста каб яго выслухалі, далі сфармуляваць тое, што набалела, і ён сам пачне генераваць адказы на свае пытанні і знаходзіць выйсце. Усяго 8 хвілін. Але як паводзіцца, каб гэтая размова сапраўды дала эфект? Вучымся слухаць уважліва. А потым мяняемся месцамі і на сабе адчуваем, як важна быць выслуханым і зразуметым. Хто па-сапраўднаму можа зразумець нас? Хто цэніць нашу унікальнасць і ніколі ні з кім не параўноўвае? Шукаем адказы разам на тэрыторыі жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, віншую вас з раством і новай часавай мяжой, якую мы перасеклі. Прыемна пачынаць 2026 год разам з вамі. Мне б хацелася абвесціць яго годам камунікацыі, бо зносіны паміж людзьмі – важная частка нашага жыцця. Яны на другім месцы пасля зносінаў чалавека і Бога. Памятайце, любі бліжняга як самога сябе. Але любіць часам недастаткова, трэба умець праяўляць гэтую любоў. Ва ўчынках, дзеяннях, у словах, а часам у іх адсутнасці. Сёння мы пагаворым пра тое, як навучыцца уважліва слухаць іншых і чаму гэта так важна. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Узгадай, калі ласка, выпадак, калі ты казала камусьці нешта вельмі важнае для цябе, і гэты чалавек уважліва слухаў. Упэўненая, такое здаралася. Што ты адчувала ў той момант? Ці разумела, што тое, што ты кажаш, важна для гэтага чалавека? Магчыма, ты адчула суцяшэнне, падтрымку. А цяпер прыгадай выпадак, калі ты казала камусьці важнае для цябе, а ён не слухаў. Адцягваўся на іншае, ці больш хацеў казаць, чым слухаць. Магчыма, ты пачувалася праігнараванай ці нават адхіленай, самотнай. Хутчэй за ўсё, табе было балюча. Я ведаю таму, што такое здаралася са мной. Усім нам патрэбныя людзі, з якімі можна падзяліцца сваім жыццём, нашым досведам, думкамі, пачуццямі і патрэбамі. Людзі, якія клапоцяцца пра нас і пра якіх клапоцімся мы. Важнай часткай гэтых асаблівых адносінаў з'яўляецца уменне уважліва слухаць. Аднойчы ў мяне было непаразуменне з дарагім чалавекам. Нічога кепскага не здарылася, але мы аддаліліся і не маглі будаваць зносіны як раней. Нешта перашкаджала, і ніхто не мог зразумець, што канкрэтна. Я малілася, і Бог даў мне слова з паслання Якуба. Усякі чалавек няхай будзе хуткі, каб слухаць, і павольны, каб гаварыць. Я сапраўды шмат кажу, часам перабіваю суразмоўцы, і мне вельмі складана стрымлівацца. Бывае, кажу рэчы, не паспеўшы абдумаць, а потым шкадую. Язык мой хутчэйшы за думкі. І мне сапраўды даводзіцца утаймоўваць сябе, каб слухаць. Я разумею гэта, і калі прыкладаю высілкі, утрымліваюся ад бясконцай гаварыльні, то атрымліваю вялікую ўзнагароду. Людзі сапраўды любяць, каб іх слухалі. Я бачу, як гэта важна і каштоўна для суразмоўцы. І ў той канфліктнай сітуацыі, пра якую я распавяла, мне сапраўды дапамагло слуханне. Так я змагла праявіць увагу да блізкага чалавека, лепш пазнаць яго, зразумець, што ён адчувае і ў чым мае патрэбу. Уважліва слухаючы, мы ставімся да чалавека з пашанай і павагай. Быць жанчынай – дар Божы. Кожны чалавек мае вялікую каштоўнасць. Няма нікога падобнага. У яго ёсць свой унікальны вопыт, думкі, пачуцці, але не ўсе разумеюць, наколькі яны каштоўныя. І калі мы уважліва слухаем людзей, то паказваем, што яны вартыя таго, каб іх выслухаць. Здаецца, гэта лёгка, але часта не так проста на практыцы. Я думала пра тое, што нам замінае уважліва слухаць людзей. І зразумела,
Калі мы будзем адсочваць прычыны, так бы мовіць, лавіць сябе за руку, іх будзе лёгка пазбегнуць. Такім чынам, пералічым зараз тое, што замінае нам уважліва слухаць, і пазбавімся ад гэтых перашкод. Прычына першая – нязгода. Калі мы не падзяляем тое, пра што кажа суразмоўца, або не разумеем, што ён мае на ўвазе. Але мы ўсё роўна можам уважліва слухаць яго. Часам мы думаем і адчуваем зусім інакш, чым іншы чалавек, і не можам сабе ўявіць, як ён так можа думаць і адчуваць. Але ўсё адно варта паказваць, што тое, што ў яго сэрцы і розуме, важна для нас, нават калі мы не згодныя або не разумеем яго. Часам нам хочацца паспрачацца, і ўжо з самага пачатку размовы мы вырашаем, што меркаванне суразмоўцы няправільнае, і праз гэта перастаём уважліва слухаць. Адна моя знаёмая распавяла, як пачала спрачацца з чалавекам, і ў нейкі момант зразумела, што ўжо згодная з ім. Але, захапіўшыся сваімі контраргументамі, яна не адсачыла яго думку, не заўважыла паварот, бо не слухала яго разважанні. Калі мы слухаем таго, хто думае і адчувае інакш, гэта карысна для нас саміх. У нас ёсць магчымасць даведацца нешта новае. Мы можам зразумець тое, чаго раней не заўважалі. Мы можам чамусьці навучыцца. Ці здаралася табе, пачаўшы слухаць кагосьці, праз некалькі хвілін зразумець, што думаеш пра іншае і згубіла нітку размовы? Са мной здаралася, трохі няёмка, але, думаю, мы ўсе часам так робім. Перашкода другая – мы адцягваемся ад слухання, бо думаем пра нешта іншае. Мы можам нават думаць пра тое, як адкажам гэтаму чалавеку, і пры гэтым праслухаць частку інфармацыі. Перашкода трэцяя. Чалавек можа гаварыць пра нешта падобнае, што адбылося ў нашым жыцці, і мы патанаем ва ўспамінах, замест таго, каб уважліва слухаць яго гісторыю. Я памятаю, як сяброўка распавядала мне пра цяжкасці ў адносінах. Гэта нагадала пра выпадак з майго жыцця, і я пачала ўзгадваць, што здарылася, як я тады пачувалася. Я думала, што разумею сяброўку, дзялілася сваім вопытам, але насамрэч апынулася, што падобную сітуацыю яна пражывала зусім інакш. І мой досвед не быў карысным для яе. Мне было б лепш замаўчаць і проста выслухаць. Чацвёртая рэч, якая замінае уважліва слухаць, гэта калі мы пачынаем прымяраць на сябе чужы вопыт і параўноўваць сябе з суразмоўцам. Часам я думаю, мне было значна цяжэй, чым табе. Або наадварот, калі б са мной такое здарылася, я б не справілася. Гэты падыход абясцэньвае твой вопыт, ці вопыт суразмоўцы. Яго гісторыя такая ж важная, як і твая. Яна не лягчэй, не складаней, яна іншая, нават калі нешта ў ёй паўтараецца. Таму свой досвед таксама важна не прыніжаць. Мы думаем у такіх выпадках, яму значна цяжэй, чым мне, а я тут перажываю з-за дробязяў. Не, твая гісторыя таксама важная, і тое, што ты прайшла, пра што перажываеш, так жа важна, як тое, чым цяпер дзеліцца твой сябар. Не параўноўвай вас. Уважлівае слуханне – гэта спроба зразумець, што ён думае і адчувае менавіта цяпер. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Канешне, чалавеку насупраць важна і прыемна, калі ты слухаеш яго уважліва. І гэта не толькі пра іншыя думкі, якія адцягваюць увагу. Гэта і твае паводзіны. Мова цела паказвае, наколькі мы зацікаўленыя. Вось некалькі падказак, як зразумець, што цябе слухаюць, і як паводзіцца, каб суразмоўцу было прыемна. Разгорнутыя далоні сведчаць пра адкрытасць слухача. А вось скрыжаваныя рукі ці ногі – гэта сігнал закрытасці для зносінаў і нават супраціў. Такі чалавек ахоўвае сябе ад непажаданай інфармацыі і дэманструе, што цяпер не самы прыдатны час для перамоў. Звярні ўвагу, слухач паварочваецца да цябе ці ў бок. Ён нахіляецца наперад ці назад.
Жаданне слухаць праяўляецца ў тым, што чалавек цягнецца сваёй паставай да суразмоўцы. А вось адхіленне назад, наадварот, сведчыць, што яму складана слухаць і хочацца выйсці з размовы. Твой унёсак у размову можа праяўляцца кароткімі угуканнямі ці кіўкамі галавы. Гэта сігнал таго, што ты разумееш пачутае або згоднае з суразмоўцам. Галоўнае не злоўжываць, бо празмернае ківанне з'яўляецца прыкметай турботы ці неразумення. Пры слуханні важны кантакт вачыма. Гэта настройвае на давер. Яшчэ ёсць такі панятак, як усмешка вачыма. У ангельскай мове нават слова адпаведнае прыдумалі смайз ад смайл усмешка і айз вочы. Я так і не зразумела, як яна выглядае, і не навучылася усміхацца аднымі толькі вачыма, у мяне адразу рот расплываецца. А калі у вас атрымаецца, і вы можаце усміхацца толькі вачыма, то карыстайцеся. Кажуць, гэта вельмі годны прыём. Яшчэ адзін паказчык добрага кантакту – перайманне позы. Калі два чалавекі знаходзяцца на адной хвалі або ў роўнай ступені зацікаўленыя ў размове, яны пачынаюць адлюстроўваць адзін аднога. Наступны спосаб паказаць, што ты уважліва слухаеш, расказаць суразмоўцу тое, што ён сказаў сваімі словамі. Гэта дазволіць яму пачуць, ці правільна ты зразумела. Калі не, ён можа сказаць «Не, я не гэта меў на ўвазе» і паўтарыць. Ну і тое, чаго не варта рабіць пры даверлівай размове. Мітуслівыя рухі раздражняюць, сведчаць пра няўважлівасць ці пра тое, што табе нудна. Калі чалавек часта дакранаецца да свайго твару, гэта таксама кажа, што ён нервуецца і хоча схавацца, прыкрыцца або нават збегчы. Падумай пра сваю ўласную мову цела, калі ты слухаеш, і пра тое, якія пачуцці гэта можа выклікаць у іншага чалавека. Ці бача ён, што табе цікава? Ты можаш задаваць пытанні, каб даведацца больш пра тое, што ён спрабуе сказаць. Галоўнае сапраўды хацець пачуць і зразумець. Перапынемся зараз на музычную паўзу, а потым апынемся па іншы бок размоў. Не калі мы слухаем, а калі нас уважліва слухаюць. Будь побач, я малю, куди би ми ні йшли, открой мудрость свою, коли збентежений. Вось молення спев, коли блукаем мы, литостью ратуй, веру мацуй, свет дивосный накируй. Зорный небосхід, зорний небосхід, покаже кожний раз, наш Бог в серцях живий, наш Бог в серцях живий, і зяє раз нас. Темру и журбу, литостью ратуй, веру мацуй, в свет дивосный накируй. У свете боли смуток зупиняться,
верить отродятся. Протягнем руки и кранем небесы, там мы будем разом побач со Христом. С небес гляди на нас, с небес гляди на нас, життю застерага, життю застерага. Хай кожная душа, хай кожная душа любові знойде шлях, любові знойде шлях. Восьмолення спів, восьмолення спів. Шукаємо ми тебе, шукаємо ми тебе. Літостю ратуй, віру умацуй, в світі восни накеруй. Літостю ратуй, віру умацуй, в світі восни накеруй. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, мы пагаварылі пра тое, як можам уважліва слухаць іншых і чаму гэта так важна. І мы сапраўды можам старацца рабіць гэта, але ўсё адно ніколі не зможам быць ідэальным слухачом. Мы ніколі не зможам да канца зразумець іншага чалавека, так жа як ніхто не зможа на 100% зразумець нас. Проста таму, што кожны чалавек унікальны і кожны пражывае сваё ні да чаго не падобнае жыццё. Гэта варта проста прыняць. Адзіны, хто здольны слухаць і да канца зразумець нас, гэта Бог. Ён ніколі не адцягваецца, ён заўжды уважлівы, ён ніколі не зразумее няправільна, не дадумае і не перакладзе на свой вопыт. Бог ніколі не мае праблем з разуменнем слоў, якія я кажу яму. Ён не мае праблем нават з разуменнем маіх думак. Ён заўсёды гатовы слухаць, калі ты хочаш пагаварыць з ім. У першай частцы праграмы мы ўзгадвалі, што часам выпадаем з размовы, калі пачынаем параўноўваць свой вопыт і досвед іншых людзей. Як вы думаеце, ці параўноўвае Бог нас з іншым чалавекам? Мы ўсе вельмі каштоўныя для Бога, кожная і кожны. Ён любіць разнастайнасць. Паглядзіце на дзіўны свет, які ён стварыў. Матылькі і арлы, чарапахі і жырафы, мышы і сланы. І ён стварыў кожнага непадобным да іншага, з рознымі рысамі, рознымі здольнасцямі і слабасцямі. Азірніся, людзі вакол розных колераў, розных формаў і ўсе прыгожыя па-свойму. У Бібліі сказана, бо і цела гэта не адзін член, але шмат. Калі скажа нага, як я не рука, я не ад цела. І калі скажа вуха, як я не вока, я не ад цела. Калі ўсё цела вока, дзе слых? Калі ўсё слых, дзе нюх? Але цяпер Бог размясціў члены, кожны з іх асобна ў целе, як сам хацеў. І калі б усе былі адзін член, дзе цела? Гэта з першага паслання да карынцінаў. Бог наадварот кажа нам не параўноўваць сябе адно з адным. Мы такія розныя, бо прыдатныя да розных спраў. Кожны мае сваё пакліканне. Навошта нам 10 насоў і ніводнага вока? Паслухайце, што напісана ў пасланні да галатаў. А кожны няхай выспрабоўвае справы свае. І тады будзе мець пахвалу толькі адносна сябе, а не адносна другога.
Гэта значыць, што кожнаму з нас варта уважліва сачыць за сваёй працай. І тады мы будзем атрымліваць задавальненне ад таго, што зрабілі нешта добра, і нам не трэба будзе параўноўваць сябе з кім-небудзь іншым. Ці думала ты, дарагая дзяўчынка, што робіш нешта лепш за іншых? Магчыма, ты больш дапамагаеш людзям, або больш аддаеш, або гатуеш лепшыя стравы, або шыеш выдатнае адзенне. Ці калі нешта чытаеш, часам думаеш, я магла б напісаць гэта лепш, ці здараецца з табой нешта падобнае. Але Божае Слова кажа нам звяртаць увагу на сваю уласную працу. Калі мы выконваем заданне, нам варта спытаць сябе, ці раблю я гэта найлепшым чынам. Не так, ці раблю я лепш за Машу ці Сашу, а ці раблю я гэта як для Господа. У пасланні да Каласянаў 3:23 ёсць такія словы: «І ўсё, што робіце, рабіце ад душы, як для Господа, а не для людзей». І калі ты зможаш адказаць «так, я раблю гэта найлепшым чынам, як для Господа», то ты можаш быць задаволеная сваёй працай. Бог таксама задаволены намі, калі мы робім усё магчымае. І гэта не азначае працаваць бясконца. Гэта значыць, што мы выконваем заданне з разумнай дбайнасцю. Для Бога не мае значэння, ці робіш ты гэтак жа, як хтосьці іншы, ці нават лепш за яго. Для яго важна толькі тое, каб ты рабіла ўсё магчымае і рабіла гэта з задавальненнем. Так, пра гэта таксама сказана ў пасланні да Каласянаў, 3 раздзел, 17 верш. «І ўсё, што вы робіце, словам або справаю, усё рабіце ў імя Господа Ісуса, дзякуючы праз Яго Богу і Айцу». У якім жа разе мы можам быць удзячнымі за давераную нам справу? Калі яна нам падабаецца, калі мы робім яе з ахвотай, у радасці, з задаволеным сэрцам. Таму правярай сябе не спаборніцтвам з іншымі, а пытаннем, ці раблю я ўсё магчымае, ці хачу я дагадзіць Ісусу, ці ўдзячная я. Лекі для душы. Акрамя працы, мы часам параўноўваем свае здольнасці са здольнасцямі іншых. У чым мы харашы і ў чым не. Ты можаш ганарыцца тым, што маеш добры густ і ўмееш выдатна спалучаць колеры, і пры гэтым зайздросціць таму, што сяброўка ўмее так прыгожа спяваць. Часам мы параўноўваем свае характары, наколькі мы адчувальныя ці жорсткія, адкрытыя ці сарамлівыя, наколькі мы разумныя, вясёлыя ці ўдумлівыя. Таксама мы параўноўваем свой вопыт, думаем, што наш досвед быў цяжэйшым ці лягчэйшым, ці больш захапляльным, ці больш сумным, чым у кагосьці іншага. Навошта? Ніхто не пражыве твой вопыт лепш ці горш за цябе. Бог дае кожнаму зусім унікальны набор здольнасцяў. Мы ўсе вельмі асаблівыя для яго. Мы ўсе створаныя Богам, каб быць такімі, якімі Ён хоча нас бачыць. І гэта ты, у тым ліку, дарагая дзяўчынка. Калі ты параўноўваеш сябе з іншымі, ты можаш забыць, наколькі ты асаблівая для Бога. Давай гэта усвядомім і разам памолімся. Дарагі Господ, дзякуй, што ты стварыў мяне унікальнай, што вядзеш мяне сваім шляхам, які не можа прайсці ніхто іншы. І дзякуй, што ты любіш мяне такой, якой задумаў. Дапамажы мне, калі ласка, цаніць сваю індывідуальнасць і не параўноўваць сябе з іншымі. Не зайздросціць, не жадаць нічога, што ёсць у бліжняга, хай гэта будуць рэчы, ці дасягненні, ці ўменні. Дапамажы мне ўсёй дбайнасцю выконваць тое, што ты даверыў мне. Не глядзець у чужы агарод, не ўздыхаць па чужой лужайцы, якая заўсёды падаецца зелянейшай. Дабраславі мяне працаваць на сваёй з усёй удзячнасцю. Не як для людзей, а як для Цябе, Господі, прыносячы свой плод у часе сваім. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, спадзяюся, пасля гэтай размовы мы ўсе станем лепшымі слухачамі. І гэта карысная здольнасць будзе збудоўваць нашы адносіны са сваякамі і сябрамі. А напрыканцы хачу дадаць нам з вамі зімовага настрою. Наперадзе яшчэ 2 месяцы гэтай пары. Але самыя цёмныя дні
засталіся ў мінулым. Ісус нарадзіўся, святло прыйшло ў свет і запаліла твой унутраны ліхтар. Такім чынам, Зміцер Захарэвіч «Праўда суладдзя». Кнот грамнічнага сонца зацепліўся на даляглядзе. Позні золак зімовы за стрэхамі ледзьве відаць. Але снежныя цноты і першага промня суладдзя ёсць той праўдай жыцця, на якую адвыклі зважаць. Восень лісцем шпурлялася, румзала неба над садам, разрасталася цемра, гару над святлом беручы. Покуль зоркі агеньчык не замігцеў на каляды, адрадзіўшы надзею сярод непрагляднай начы. Скрозь стаяць халады, спруцянела на хвоях ігліца, няхай Бог сцеражэ волю плачу і роспачы даць, бо на ўзлеску сівым не замерзла да рэшты крыніца, і струменіць з яе да збалелых жывая вада. Хіба можна не верыць стагоддзямі вызнанай праўдзе, смеху вартыя казанне псеўдамесіяў штораз, але снежныя цноты і першага промня суладдзя новы дзень абвясціўшы вясну набліжаюць да нас. Скарбонка. Ісус Христос, святое нараджэнне, якога мы святкуем гэтымі днямі, ёсць крыніца жыцця, якая не замярзае, не высыхае, не засмечваецца і не закопваецца. Яго струмень вечны. І я зычу, дарагая дзяўчынка, каб ён насычаў, паіў і ачышчаў цябе штодня. Я, Тацяна Немчанінова, заўсёды на сувязі. Буду рада выслухаць і памаліцца за цябе. Піши на электронную скрыню womenofhopebell@gmail.com або па пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. І завітвай у тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі». Да хуткай сустрэчы, мая непаўторная і асаблівая дзяўчынка.